Дорогие мои суродичи, ад імя Рады БНР і ад сябе асабіста вітаю вас з калядамі. Жадаю, каб гэтыя святы былі для вас поўныя любові і надзеі на хуткія змены. Прашу новонароджанага Сына Божага, каб вызваліў наш край і наш народ ад злачынцаў, якія перанялі ўладу ў свае рукі. Дарагія суродзічы, не пакідайце веры ў будучыню. Толькі вера, што кашмар не вечны, што прыйдзе час, калі і яму прыйдзе канец, дазволіць нам дачакацца нашай вольнай дзяржавы, у якой і нам будзе дадзена людзьмі звацца. Прыгожа кажа пра гэта наш Васіль Быкаў. Без спадзеву на святло і цяпло, на свой дом і сваю сям'ю у гэтым драпежным свеце ніколі няма і не будзе жыцця. А мне ўжо 80 гадоў гэты спадзеў памагае жыць. Тым, хто быў змушаны пакінуць бацькаўшчыну, скажу наступнае. Памятайце, хто вы. Якая бы не была цяжкая эмігранцкая доля, памятайце пра зямлю сваіх продкаў. Так доўга, як будзеце адчуваць сваю прыналежнасць да яе, ніякія цяжкасці вас не перамогуць, бо будзеце ведаць, што ёсць на гэтай зямлі ваш родны кут. І нават у гэты нялюдскі час, калі прагражае яму вялікая небяспека, ён усё ж толькі ваш і заўсёды будзе толькі ваш. Сіротай вы ніколі не будзеце. Безумоўна, нам трэба дагледзець яго, абараніць ад бандытаў, якія толькі і чакаюць на магчымасць яго прысвоіць. Але я веру, што наш народ не дапусціць да гэтага. Ён замоцна прывязаны да сваёй зямлі, замоцна яе любіць. Я моцна веру, што наш народ здольны адрадзіць у цэнтры Еўропы нашую ўласную, ветлую і заможную краіну, якую будзем пакідаць толькі калі захочацца пабачыць рэшту свету, але куды будзем абавязкова вяртацца, калі скончым падарожнічаць. Дык давайце памолімся усе разам у гэты калядны вечар за нашую бацькаўшчыну. Памолімся з верай, што ўладар вялікіх сонцаў і сэрц малых нас пачуе. Жадаю вам утульных каляд. Жыве Беларусь!